Шановному панству, дзень добры, вёска Аляны. А знаходзіцца гэтая вёска Аляны у Ашмянскім раёне Гродзенскай вобласці, былое Великое княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, што да назову вёскі Аляны, шановнае панства, то тут, канешне, праз непамерную глыбіню стагоддзяў, праз гэтыя гістарычныя крутыя павароты і лабірынты да ісціны дабрацца, канешне, цяжкавата. Але вось калі пайсці на прасткі, то калі вёска завецца Аляны, значыць заснаваў яе Алян. А хто такі быў Алян? А тут мы заглянем у гістарычны слоўнік беларускай мовы. І там сказана, што Алян – гэта прадстаўнік старажытнага племені сарматаў. У нас у Вялікім княстве Літоўскім, шановнае панства, сарматызм стаў проста шляхецкай свядомасцю. Вось культурай, ладам жыцця, я б сказаў. Значыцца, ідэалам сармата гэта быў шляхціч, які вось у мірны час займаецца гаспадаркай, ходзіць за плугам, косіць сена, а як толькі вайна, ён адразу за шаблю, на коня і бараніць бацькаўшчыну. Ад шляхты сарматызм патрабаваў набожнасці, ахвярнасці, гасціннасці і правядзення ўрачыстых сямейных свят, а таксама нашэнне багатай зброі, вопраткі і аксесуараў. Гэты лад жыцця стаў узорным, і да яго імкнуліся як шляхта, так і мяшчанне. З гадамі сарматызм стаў як разнавіднасць рамантызму. Творы Адама Міцкевіча, Юзефа Крашэўскага, Ігната Ходзькі, Генрыха Жавускага, Уладзіслава Сыракомлі і шмат іншых. Сарматызм вылучаўся патрыятычнымі тэндэнцыямі, а шляхта разглядалася як асноўная сіла адраджэння. У Віленскім універсітэце дзейнічала тайная арганізацыя «Племя сарматаў». Пра сарматаў, шановнае панства, можна гаварыць бясконца. Скажу вам, што вось у нас з канца 15 стагоддзя ўсе землі, што належалі дынастыі Ягелонаў, зваліся сармацкімі землямі. І вось гэтая вёсачка Аляны, яна належала менавіта дынастыі Ягелонаў. Гэта была каралеўская уласнасць Ашмянскай воласці, Віленскага ваяводства, Вялікага княства Літоўскага. Ну і Жыгімон стары, значыцца, гэтую вёсачку Аляны падараваў шляхцічу Баранскаму. Ну, а пазней ужо ад баранскіх перайшло да забжэнскіх, там да дарагастайскіх, ну, карацей, Аляны пераходзілі з рук у рукі, пакуль у 1678 годзе гэтую вёску не набыў сабе ва ўласнасць шляхціч гербу абданак Геранім Скарбек Важынскі. І Важынскім Аляны належалі больш за 300 гадоў. А ад Гераніма Аляны па спадчыне перайшлі да ягонага сына Гераніма Себасцьяна Важынскага. Ён быў палкоўнік войска Вялікага княства Літоўскага. І вось Себасцьян Важынскі, ён быў закахаўся ў францужанку Альжбету де Нойфеле. Ну і вот закахаўся і не падмануў дзяўчыну. Пабраўся з ёю шлюбам, але на вялікі жаль гэтае каханне нашчадкаў ім не прынесла. І Аляны ўжо перайшлі да роднага пляменніка Гераніма, да Казіміра Важынскага. Ну, ад Казіміра да Юзефа, ад Юзефа да Міхала, а ад Міхала да Парфірія. І вось Парфірый Важынскі, ён у гісторыі гэтай вёскі Алян пакінуць не самы вялікі след.
Парфірый Михайлович Важынскі нарадзіўся ў 1791 годзе. І калі адбылася страта незалежнасці, ён быў яшчэ зусім дзіцятка. А калі заззяла зорка Напалеона і ў сэрцах людскіх загарэлася чароўная надзея аднавіць незалежнасць Вялікага княства Літоўскага, то тады Парфірый Важынскі быў ужо ў росквіце сіл, упэўнена трымаўся ў сядле і па-майстэрску валодаў шабляй і дзідай. У Вільні Напалеон падпісаў загад пра аднаўленне Вялікага княства Літоўскага. І былі тады створаны пяхотныя і кавалерыйскія палкі з ліцвінаў, продкаў сённяшніх беларусаў, куды ўступіў і Парфірый Важынскі. Кампанія 1812 года была прайграная, хтосьці падаўся ў эміграцыю, а Парфірый Важынскі, сказаўшы лепш у родным краі касцьмі палягаць, чым у чужой старонцы славы дасягаць, вярнуўся да хаты у родную вёску Аляны. І вось тут, значыцца, на бацькаўшчыне ён стаў старшынёю, значыцца, ашмянскага трыбунала, а яшчэ Парфірыя Важынскага абралі былі маршалкам лідскім. І вось у студзені 1831 года сюды ў Аляны да Важынскага пачалі з'язджацца надзейныя сябры. Як ужо з сівымі галовамі, так і моладзь тут збіралася. І тут, у палацыку Важынскіх, яны пачалі абмяркоўваць план паўстання. Сюды пачалі везці зброю на вазах, рабіць тут у Алянах схроны. Карацей, ішла грунтоўная падрыхтоўка да узброенага выступу. І ў красавіку 1831 года паўстанцы ашмяны ўзялі пад свой кантроль, і туды пацягнуліся ашмяны паўстанцкія атрады з усіх старон. Быў створаны паўстанскі ўрад, на чале якога стаў Парфірый Важынскі, а вайсковым кіраўніком стаў тады Караль Пшаздзецкі са Смургоні. 15 красавіка 1831 года асноўныя паўстанцкія сілы пайшлі на Вішнева, а ў ашмянах застаўся толькі адзін атрад для прыкрыцця. І вось тады да ашмян падышла 1000 добра ўзброеных пехацінцаў і 500 казакаў царскай арміі. Ашмяны былі акружаныя, захопленыя, і я нават не буду распавядаць, што там рабілася. Пра гэта шмат ужо сказана, напісана, і не буду вам расказваць нават, колькі мірных жыхароў там было забіта. 15 красавіка 1831 года гэта стаў ці не самы крывавы дзень у гісторыі ашмян і ашмяншчыны. Пазней нам было напісана палатно пра гэтую падзею і была выдадзена паштоўка. Да лета паўстанне было разбіта, Караль Пшаздзецкі з рэшткамі паўстанцаў праз жмуць адышоў у Прусію, дзе і памёр. А Парфірый Важынскі нікуды не пайшоў, ён зноў жа застаўся на бацькаўшчыне. Ён хаваўся ў лясах тут, дзе і быў схоплены. Яго асудзілі на пажыццёвую катаргу ў Сібіры. Але пазней катарга была заменена проста на высылку. І вось у высылцы ў Сібіры ён быў разам з расійскімі дэкабрыстамі. І рускі декабрыст Вільгельм Кюхельбехер запісаў у сваім дзённіку: 22 верасня прыходзіў да мяне Парфірый Михайлович Важынскі. Ён у мяне піў наліўку і распавядаў гісторыю свайго жыцця. Гэта цэлы раман. 25 гадоў Парфірый Важынскі прабыў у Сібіры, і толькі ў 1857 годзе пасля амністыі ён атрымаў дазвол вярнуцца да хаты у родную вёску Аляны. Справа ў тым, што Аляны канфіскаваны не былі ў Важынскіх, таму што Парфірый Важынскі яшчэ да паўстання Аляны перапісаў на сваіх дзяцей і ўнукаў. І да іх вось ён і вярнуўся сюды праз 25 гадоў Сібіры.
Яшчэ будучы ў Сібіры, Парфірый Важынскі даў зарок, што калі ён жывым вернецца да хаты, то ён дома збудуе капліцу, каб ушаноўваць пана Бога. Дарэчы, капліца ў Алянах тут была, а яе збудавалі яшчэ бацькі Парфірыя ў 1782 годзе. Але, як сказана ў дакументах, праз паўстагоддзя яна ўжо не дзейнічала. І вось Парфірый Важынскі, як такі вярнуўся з Сібіры, ён адразу ж распачаў будаўніцтва капліцы на могілках з валуноў і цэглы ў стылі класіцызму. Ну, ці, як кажуць знаўцы, у кірунку архаічнай эклектыкі. Капліцу збудавалі вельмі хутка, але дзейнічала она мала. Пасля паўстання 1863 года капліца была закрыта. І толькі за польскім часам яна зноў адкрылася, і тут ішлі набажэнствы. Але пасля вайны прыйшлі гадзіны атэістычныя, і капліцу давялі да стану слёзнага. Пад капліцай унізе вось тут гэта быў склеп-пахавальня. Ну і Парфірый Важынскі, ён пасля Сібіры пражыў толькі 3 гады, крышку не дажыўшы да 70. Ён памёр у 1860 годзе. І па ўсім відаць, труну з ягоным целам паставілі вось тут, у гэтым склепе. Але як пры жыцці цела яго не знаходзіла супакою, пакутавала, так, відаць, не знайшло супакою і пасля смерці. І толькі душа, узняўшыся на неба, знайшла супакой у райскіх лугах пана Бога. Побач з капліцаю захаваўся надмагільны помнік нашчадкаў Парфірыя Важынскага. Гэта Канстанціна і Леана Важынскіх, якія памерлі напрыканцы 19 стагоддзя. Двадцатае стагоддзе пачалося з рэвалюцыі, войнаў, аляны пынуліся пад Польшчай. Ну, Важынскія жылі тут у сваім палацку ў Алянах. І Бенедыкт Важынскі, кажа, захапіўся тэатрам і ў Вільні нават стварыў невялічкі тэатрык. Ну і акторы, музыкі, паэты, пісьменнікі, мастакі, яны, едучы з Вільні ў Вільню, не абміналі, вядома, Аляны і заязджалі сюды у палацык да Важынскіх. І тут бываў і мастак Вінцэнт Мешкуць. Ён выкладаў у Ашмянскай гімназіі малюнак. І вось Вінцэнт Мешкуць зрабіў малюнак Алянскага палаца Важынскіх. Ад палацыку таго на сённяшні дзень, на жаль, не захавалася нават знаку. Але ў памяці людской ён жыве, той палацык. Вось справа ў тым, што ў палацыку Важынскіх тут у Алянах амаль 100 гадоў захоўвалася адна з найбольш шанаваных святынь хрысціянскіх Беларусі. Гэта цудадзейны абраз Маці Божай Барунскай. Гэты абраз ад самага свайго першага дня належаў монахам-базылянам. На пачатку 19 стагоддзя ён быў адным з самых шанаваных на Віленшчыне і знаходзіўся ва ўніяцкім Барунскім манастыры. Вось тут побач.
Калі пасля паўстання 1831 года манастыр царскія ўлады вырашылі перадаць праваслаўнаму духавенству, то базылянне, цудадзейную святыню, вырашылі схаваць у надзейных набажных людзей, якімі лічылі шляхцічаў важынскіх. У важынскіх з монахамі-базылянамі было вельмі даўняе сяброўства. Справа ў тым, што быў такі уніяцкі епіскап Парфірый Важынскі. Ён быў у Холме епіскапам. Дзе ён нарадзіўся, дакладна невядома, але ва ўсіх дакументах сказана, што епіскап Парфірый Важынскі нарадзіўся бліз Ашмян у 1732 годзе у ашмянскага суддзі Казіміра Важынскага. А Казімір Важынскі на той час якраз уже быў уладаром Алян. І магчыма, што епіскап Парфірый нарадзіўся тут, у Алянах. І сюды вось монахі-базылянне да Важынскіх і прынеслі цудадзейны абраз Маці Божай Барунскай. Епіскап Парфірый Важынскі вучыўся ў Рыме, выкладаў у Полацку, а ў 1790 годзе ён стаў епіскапам Холмскім. Сёння гэта горад у Польшчы. У Холме пры семінарыі ён арганізаваў друкарню. І кажуць, што ён, акрамя рэлігійнага, цікавіўся і палітычным жыццём. Ён быў добра знаёмы з Тадэўшам Касцюшкам, а хто кажа, што яны сябравалі. Захаваўся ліст, напісаны Тадэўшам у Холм да епіскапа, дзе ён піша: «Наша мэта – паўсюднае шчасце, воля і свабода кожнага стану, справядлівасць для ўсіх людзей». Монахі-базылянне цудадзейны абраз Маці Божай у Алян і Важынскім прынеслі ў 1833 годзе. На той час епіскап Парфірый ужо памёр, а паўстанец Парфірый быў у высылцы ў Сібіры. Ну і Важынскія схавалі цудадзейны абраз у сябе ў Алянах у палацыку, а монахам-базылянам далі копію цудадзейнага абраза, і монахі яго прынеслі ў бароны сюды і аддалі ў царкву. А цудадзейны абраз знаходзіўся ў палацы Важынскіх у Алянах і падчас Першай сусветнай вайны, і падчас савецка-польскай вайны. І толькі ў 1926 годзе Важынскія перадалі цудадзейны абраз у баронскі касцёл Пятра і Паўла. Але калі пачалася Другая сусветная вайна ў 1939 годзе, то той цудадзейны абраз знік. І дзе знаходзіцца, невядома і па сённяшні дзень. У касцёле знаходзіцца копія таго цудадзейнага абраза. На пачатку 19 стагоддзя у Барунах была шасцікласная базылянская школа, дзе вучыўся Эдвард Адынец, які пазней паступіў у Віленскі універсітэт, далучыўся да філарэтаў і філаматаў і напісаў песню філарэтаў, дзе ёсць такія радкі: «Ці ж памогуць нараканні, нашы ўперадзе світанні, добрым людзям добра будзе, сонца стрэне нас». Да пабачэння.